У эфіры Белсату размова з вами Віталь Цыганкоў. У наш драматычны час многія публіцысты апісваюць падзеі з пэўнай долей гістарычнага аптымізму. На чым ён грунтуецца і ці ёсць для яго падставы? Пра гэта і пра іншае мы паговорым сёння з нашым госцем, пісьменнікам і публіцыстам Северыном Квітковскім. Добрый дзень. Добрый. Северин, вы, напэўна, адзін з тых чалавекаў, якога ёсць той самы гістарычны аптымізм, не тычыцца кожнага канкрэтнага дня ці тыдня, а тычыцца канкрэтнага гістарычнага выніку для нашага беларускага пратэста, для нашай беларускай сітуацыі. На чым сапраўды ён грунтуецца? Чаму вы ў гэтым упэўнены? Я маю аптымізм, таму што я ведаю кантэкст, таму што я назіраю развіццё беларускага грамадства, як мінімум з канца 80-х, калі я быў школьнікам старэйшых класаў. 15 гадоў сваіх у 88 годзе упершыню быў на акцыі пратэсту, тады яшчэ супраць камуністаў за незалежнасць. І я так падлічыў, што ў мяне брутта 22 гады удзела ў акцыях за незалежнасць і за свабоду, а нетта 19. То есть я мінусую 3 гады адноснай дэмакратыі, 92, 3, 4, калі все акцыі былі салідарнасцю, падтрымку, а все астатнія ўжо былі. Так вось, калі я яшчэ ўлетку убачыў 1,5-кіламетровую чаргу падпісацца за Ціханаўскага ці Ціханаўскую, тады ўжо я уже не памятаю, на Камароўцы, калі хвост ішоў туды на вуліцу Куба Коласа, далёка-далёка, я зразумеў, што штосьці ўжо рэальна змянілася. Пасля я ўбачыў мітынг 60 000 на Бангалор за Ціханаўскую тады ўжо. А калі адбыўся першы 100-тысячны, больш як 100-тысячны мітынг у Менску ўжо пасля выбараў, в прынцыпе, для мяне ўжо все было зразумела. А калі ўжо выйшла 300 000, і па геаграфіі было 50 населеных пунктаў Беларусі, у тым ліку вёскі, і там, дзе калісьці выходзіла 3 чалавекі, выйшла там 13 000. Тады я ўжо, в прынцыпе, зразумеў, што і ўсё гэта пад чырвона-белым сцягам, і з воклічам жыве Беларусь. І вы зразумелі, што? Я зразумеў, што самае галоўнае на сённяшнім развіцці Беларусі ўжо адбылося. Людзі масава змяніліся. Гэта людзі з насельніцтва масава ператварыліся у грамадзянскую супольнасць. Все гэта з нацыянальнай самасвядомасцю, таму што з нацыянальнай сімволікай. І далей проста я працягваю пераконвацца у выбудоўванні гэтых гарызантальных сувязяў, калі ў Новай Баравой абсалютна подла адключаюць ваду і ацяпленне, і там жыве 15 000. Яшчэ сёння у тэлеграм-чаце дапамогі Новай Баравой было каля 20 000. То есть жыве 15, дапамагчы хочуць 20 000 чалавек. І гэта проста адзін з маленькіх прыкладаў. Калі ўжо казаць пра такія класічныя прыклады рэвалюцыйнай сітуацыі, скажем так, агульнымі словамі, то шмат з іх Беларусі прысутнічае, і да апошняго моманту не было той самай важнай рысы, гэта раскол в элітах. Па-вашаму, тыя злівы, якія зараз все з захапленнем слухаюць в інтэрнэце, размовы Эйсмонт, Баскова, гэта ёсць, калі не першая, то адна з новых, скажем, птушачак гэтага расколу элітаў? Я думаю, што пакуль мы з вами размаўляем, і пасля таго, як мы з вами паразмаўляем, у галовах вельмі шмат якіх людзей ва ўладных структурах зараз все трапешча проста. Таму што калі адна падвыпіўшая жанчына каротка распавядае нам, што кіраўнік дзяржавы загадаў вінціць, што тагачасны міністр унутраных справаў загадаў узяць траўматычную зброю, што за ўсім гэтым назіраў тагачасны намеснік міністра, суправаджаў іх машыне, падстрахоўваў. І ўсё гэта разбалтываецца вось проста так. Я бы сказал, і што пасол адной краіны дорыць гэтай высокай чыноўніцы шклянку. Прычым яна не высокая чыноўніца. Да, віна, не шклянку, а скрынку віна. Да. А пасля я чытаю, што яна такі шэры кардыналы вельмі уплывовая, то есть можна адразу лагічна дапусціць, колькі яна ўсяго такога пра іншых магла распавесці, да? Пра іншых сілавікоў у першую чаргу. І раз. Другое, хто запісваў? Наколькі я чытаў
скажем так, экспертаў па сілавых структурах у Беларусі, што толькі 2 ведомствы на гэта маюць права. І тэхнічную магчымасць. Одно з КГБ, іншае Міністэрства ўнутраных спраў, там ёсць сваё падраздзяленне. Хто гэта, сістэмна, несістэмна, гэта партызанец там, ці гэта ўвогуле агенты ўсходняга суседа, ці гэта самастойныя нейкія, што будзе далей, каго мы яшчэ пачуем. Разумееце, от у кантэксце нашай размовы, што адбываецца, гэта таксама ўсё пачалося толькі праз 3 месяцы. І гэта пачалося дзякуючы таму, што выйшла 300 000. І выходзілі кожны дзень малымі групамі і вялікім шэсцем там кожны тыдзень. Это все таксама з'явілася, і гэта сведчыць пра расколы ўнутры. Таму, калі б не забітыя людзі і не скалечаныя, я быў бы просто абсалютна шчаслівы таму, што адбываецца. Але ў мяне перад вачыма стаяць гэтае відэо, як крычаць людзі на крэсце, на побач стаяць, іх сваякі это слухаць. Это, конечно, это кадры, якія... Як мы маглі атрымаць гэта у цэнтры Еўропы ў 21 стагоддзі? Вось это вырошчвалася все гэтыя 26 гадоў, просто што астатняе грамадства гэтага не бачыла. Яны ж не ўзяліся з ніадкуль, гэтыя сілавікі, яны ж все гэтыя гады фальсіфікавалі справы, нападалі там на людзей, не звязаных з палітыкай, і потым все доказы свае хавалі. То бок, вот такія дзеянні сілавых структураў, яны без пакаранасцю былі выхаваны за доўгія гады. Мне здаецца, што канкрэтна ў Менску было такое паралельнае грамадства, якое летам падтрымала Бабарыку Віктора. Это бизнес, средний бизнес, это вот это обитальники Хипстерштрассе, улица Кастрычніцкая ў Менску, да, этих модных кафешек. Яны просто жылі сваім жыццём, і гэта новая генерацыя, якая просто не памятае яшчэ 90-е. Это одно. Лукашенко працаваў з рабочими, напрыклад, да, вот ён шчыра верыць, што ён народны прэзідэнт, і вот што яго там все любяць просто. І гэта была іншая Беларусь. І гэтай Беларусі не перакрыжоўваліся. І была старая так званая пазіцыя, мне здаецца, она скончылася ў 10-м годзе. Вот это, дарэчы, была першая карная аперацыя, разгон плошчы, потому что там хапали людей... 19 снежня 2010 так, 19 снежня 2010 года. Там хапали абсолютно левых людей, на самой площади калечили, затрымлівали абсолютно далеко от площади. Это была первая карная операция. И после 2 месяца Лукашенко и со своими силовиками зачищаў грамадска-палітычнае асяроддзе. Вось. І на гэтым быў стоп. Да, і вось вырасла... І тыя, хто зараз выходзіць з ядро, яны тады былі альбо юнакі зусім, альбо ўвогуле дзеці. І вось гэтыя 10 гадоў, это той час, калі яны просто не ведалі, што тады было, і як это можа быць. 10 гадоў фактычна без палітыкі, можна сказаць. Без грамадскай актыўнасці. Да. Хаця там былі стоп-бензін адразу неўзабаве, і 17-го года акцыі дармаедаў, на якіх все так глядзелі, кшталту, ой, вы прачнуліся нарэшце, а дзе вы былі? То есть маладыя просто не разумелі, хто это і што яны, да? А старэйшыя ўжо стаміліся, і, слухайце, мы за вас уже сядзелі і пад дубінкі хадзілі, і так што давайте вы уже самі там неяк. Такое бесчасце было. Я думаю, што каранавірус всіх сабраў разам в адным месцы. Все генерацыі, все саслоўі. І, конечно, ролю каранавіруса навукоўцы, даследчыкі розныя будуць яшчэ ацэньваць пазней. Справді, і каранавірус, і другі пункт, які, на думку многіх палітолагаў, гэта пэўныя эканамічныя праблемы, эканамічны крызіс, кажучы шырокім словам. І зараз многія на яго спадзяюцца. І наконт гэтага таксама ідуць спрэчкі. Адны кажуць, нельга спадзявацца, што вот эканамічны крызіс, абедненне зноў выкліча людзей на вуліцы, даць другі штуршок і выкліча якраз на вуліцы новыя пласты людзей, перш за ўсё рабочых. А вот вы спадзяецеся, што эканамічны крызіс паўплывае на палітычную сітуацыю, ці гэта не павінна быць галоўным, па-вашаму? Я думаю, што ён будзе мець пэўны дадатковы уплыў. То есть это будзе просто дадатковыя каменьчыкі ў агульную карціну, в агульную мазаіку, вот яшчэ крыху. Але гэта не прынцыпова. У нас рабочыя — это 25% насельніцтва.
І маладыя рабочыя і немаладыя розныя, ну, в першую чаргу, конечно, маладзейшая генерацыя, яны і так удзельнічаюць ва ўсіх акцыях. Просто яны не ідуць, ну, улетку ходили еще асобнымі калонамі, я памятаю, але ў прынцыпе, ну, пасля, ну, все роўно это маладыя людзі. У нас увогуле падзел у 21 стагоддзі падзел на нейкія там класы, саслові, это вельмі так умоўна. Ну, інфармацыйная рэвалюцыя, ну, все змяніла, і ты можаш быць там студэнтам-філосафам, а ты можаш быць рабочым на заводзе, вам абодвум там по 25 гадоў, і, ну, там, ці по 22 гады, і вы гаворыце адной мовай паміж сабою на, ну, на шмат на якія рэчы. Все-таки вы правильно заважали, что самые розныя карпаратыўныя інтарэсы запанавалі падчас гэтых пратэстаў, і медыкі, і студэнты, і рабочыя, і айцішнікі, то, што раней не было. І, ну, хто мог падумаць, што медыкі выйдуць яшчэ год назад. Это была одна из самых консервативных професійных супольнасцяў. При тым, што яны все цудоўна разумелі, яны ніколі нічога это... Да, мяне вельмі здзівілі, і, дарэчы, студэнты, таму што я думаю, што студэнцкая актыўнасць засталася ў канцы 90-х, пачатку нулевых, і што просто там адбылося нейкае такое. А студэнты і медыкі это таксама адкрыццё вельмі вялікае. Вось, так што наконт рабочых, ну, разумееце, калі людзі выгадаваліся ў філасофіі выжывальніцкай, яны ў гэтай філасофіі застануцца да канца жыцця, таму што, ну, нельга ў пэўным узросце взяць і змяніцца вось так. Яны будуць выжываць далей, ну, так. Яны будуць абурацца. Больш за то, я ўпэўнены, што дзе-нідзе там падтрымліваюць, можа. А які-небудзь, хто добра зарабляе, у нас яшчэ пару такіх прадпрыемстваў засталося, можа, і грашыма дапамагаюць нават. Але вось каб так вот такі страйк, вот я ў гэта не веру. Але ты ўжо і не трэба. Это уже не трэба. Уже пайшлі сістэмныя абсалютна сістэмная трэшчынка. Ведаеце, какой-то мультику «Ледавіковы перыяд», там вавёрачка дастае жолуд, Арэшак. ці арэшак, ці жолуд, да, і пайшла такая трэшчына ва ўсе бакі. Вось этот ледавік, вот ён пачаў абрынацца. Так вось жолуд уже вавёрачка дастала. Это адбылося ў жніўні. Мы не гаварылі всю нашу размову пра іншы бок, то, што самі яны себе назвалі вельмі прыгожа, я бацькі. Вось я в адным з артыкулаў пісаў, што, напрыклад, іхнія, ну, самае такое, калі мы кажам толькі пра мараль, а не пра эканамічныя інтарэсы, што іх адрознівае, гэта нізкі ўзровень патрабавання да жыцця. Вот вы гэта закранулі. То есть тая самая умоўная чарка і шкварка, вот не трэба нам гэтых паездак за мяжу, не трэба нам гэтых празмерна там гэтых дабротаў, абы было вот нешта такое сярэдненькае і добрае паесці і закусіць. Вот, па-вашаму, гэта чаму разбурылася? Нібыта гэтыя умоўныя бацькі яшчэ года 2-3 назад складалі, ну, ледзь не там 40-50% насельніцтва. Зараз іх максімум... гадоў? Ну, можа, ну, гадоў 5 назад, можа. Зараз іх максімум, можа, процентаў 10, 15, 20 в лепшым выпадку. Ну, паколькі мы жывем у краіне, дзе сацыялогію дакладную рабіць вельмі складана, то мне здаецца, што ўсё ж такі змена адбылася ўсё ж такі гадоў 10 таму, не 5. Просто фізычна. Нарасла колькасць людзей, якія могуць сабе зарабляць, в прынцыпе, адкуль заўгодна. То есть, дзякуючы інтэрнэту, таму яны не прывязаны да месца працы настолькі, і ў іх няма этой выжывальніцкай псіхалогіі. Таму што калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, іх было больш за 50%. Зараз я чытаў сацыялагічнае даследаванне афіцыйна Акадэміі навук, сацыялагічнага інстытута, што такіх людзей каля 25%. Патэрналісцкіх настрояў, да? Так. На дзяржаву спадзяванне. Дзяржава, яны залежаць ад дзяржавы, адпаведна, яны падтрымліваюць дзяржаву. Адпаведна, колькі бы там Лукашенко не хлусіў, колькі бы ім не паказвалі, што ён падманшчык і ён уже даўно не прэзідэнт, вот ён фактычна сядзіць зараз на рычагах уладных, і ім гэтага дастаткова. То есть ім абсалютна плюваць на там законнасць, незаконнасць. Яны працуюць па факце. Яны падтрымліваюць па факце ўладу. Вось будзе Ціханаўская, напрыклад, ці хтосьці іншы. Яны іх будуць гэтаксама падтрымліваць, таму што неправільна зразумелы выраз Бібліі «Вся ўлада ад Бога». То есть яны забываюць, што калі яны зменяць уладу самі, то это таксама будзе ад Бога.
Што ж, на гэтай, можна сказаць, аптымістычнай ноце заканчваем нашу размову. Госцем сённяшняй размовы быў пісьменнік і публіцыст Севярын Квятковскі. З вами быў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.